У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Пан з вами. Нехай вусны мае наполняцца хвалою Твоёю, каб мог я славіць веліч Твою. Нехай узрадуюцца вусны мае, каб я Табе, калі Табе спяваю алелюя. Браты і сёстры ў Хрысце Пану, падчас гэтай святой Eucharysty молімся за душы ў чысту церпічыя, просячы дар неба для іх душ. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. Нехай добры Бог змілуецца над намі і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся, Боже, Ты любіш нявіннасць і праз пакаянне вяртаеш яе грэшным людзям. Просім Цябе, скіруй на сябе сэрцы Тваіх слугаў, вызваленых цемры нявер'я, і дай ім адысці ад святла Тваёй праўды праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні некаторыя з тых, хто прыйшоў з Юдэі, вучыў братоў: калі не будзеце абрэзаныя паводле звычаю Маісея, не зможаце быць збаўленымі. Калі распачалася немалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы, з імі было вырашана, што Павел і Барнаба і некаторыя іншыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Іерусалім. Яны ж, пасланыя касцёлам, праходзілі праз Фінікію і Самарыю, расказваючы пра навяртанне язычнікаў, і вельмі ўзрадавалі усіх братоў, калі б прыйшлі ў Іерусалім. Былі прынятыя касцёлам, апостоламі і старэйшынамі. Распавялі яны, што Бог учыніў з імі. Тады паўсталі некаторыя з кола фарысеяў, якія паверылі і казалі: трэба абразаць язычніку і загадваць ім, каб яны захоўвалі закон Маісея. І сабраліся апосталы і старэйшыя, каб вырашыць гэтую справу. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: пойдзем у дом Пана. Вось стаят нашыя ногі у брамах Тваіх, Іерусалем. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Іерусалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзыходзяць пакаленні Пана. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Каб паводле сведчання Ізраіля праслаўляць імя Пана, там стаяць судовыя троны, трону дома Давіда. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Алелюя,
Аллилуйя, Аллилуйя. Аллилуйя. Заставайтеся во мне, я у вас, кажа пан. Хто застається во мне, той приносить багатий пльон. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Я сапраўдная виноградная лоза, а Отец мой виноградар. Кожную галинку ува мне, якая не приносить плоду, ён адразае, і кожную, якая дае плод, ён ачышчае, каб давала яшчэ больш плодоў. Вы ўжо чыстыя, дзякуючы слову, якое я сказаў вам. Заставайцеся ўва мне, а я ў вас. Як галінка не можа прынесці плоду сама з сябе, калі не застаецца ў вінаграднай лазе, так і вы, калі не будзеце ўва мне. Я вінаградная лоза, вы галіны. Хто застаецца ўва мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён, бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца ўва мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне, і збіраюць іх, і кідаюць у агонь, і яна згарае. Калі будзеце ўва мне, і словы мае ў вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтым уславіцца Отец мой, калі вы прынясеце багаты плён і станеце маімі вучнямі». Гэта слова Пана. Мои дорогие, цяпер переживаем вельмі прыгожы перыяд, калі на нашых вачах сама прырода, раслінкі, нават самыя дробныя і самыя маленькія, ажываюць, абуджаюцца і адносна сваёй разнавіднасці праяўляюць сваю жыццядзейснасць. І адначасова мы заўважаем, што не ўсе ветачкі на дрэве, яны распускаюцца, набухаюць і прыносяць лісточкі ці кветачкі. Ёсць некаторыя сухія, альбо надламаныя. А гэта значыць, што того жывіцельнага соку і жыцця у іх няма. Таксама і з намі, людзьмі. Нібыта і жывём, нібыта такія самыя, як і іншыя, але жыцця духоўнага ў нас няма. Калі гэта раслінка прыносіць плады, спачатку кветачка, потым лісточкі, потым сазрывае паступова гэты плод, у жыцці ж духоўным хрысціяніна штосьці падобнае адбываецца. Езус кажа: «Кожную галінку, якая ўва мне, якая не прыносіць плоду, ён адразае, і кожную, якая дае плод, ён ачышчае, каб давала яшчэ больш пладоў». Як важна, слухаючы гэтыя словы, крытычна так паглядзець на сябе і спытаць, ці я ў сваім жыцці прыношу плады хрысціянскага жыцця. Апостол Павел кажа: «Па пладах пазнаюць вас, ці вы ад Бога, ці вы пустыя, мёртвыя галіны». А што гэта за плады, па якіх можна пазнаць? Апостол Павел кажа: «Пладамі Духа Божага, Духа Хрыста ў сэрцы з'яўляецца даўгацярплівасць, выразумеласць, вера, любоў, надзея». Яны будуць праяўляцца, калі мы будзем сілкаваць іх жывіцельным сокам, якім з'яўляецца еднасць з Касцёлам, карыстанне жыццём, сакраментальным жыццём, Словам Божым, удзелам Еўхарыстыі сваёй уласнай молітвам, замілаваннем Слова Божага. Гэта як бы тая сіла, энергія, якая дае магчымасць
праяўляцца самаму добраму, што ёсць у нашым жыцці. Гэтага няма, то не трэба цешыць сябе ілюзіям, што мы такія прыгожыя і добрыя, адно з другім звязана, мае дарагія. Таму сягоння, прыйшоўшы дадому, так падумаем, ці добры я чалавек, ці добры я хрысціянін, якія плады вышэй пачутыя праяўляюцца ў маім жыцці. А калі не праяўляюцца, а я яшчэ ў касцёле, то надо таксама задацца, можа, я не так што раблю, альбо, пахрысціўся, але больш з гэтага нічога. Давайте памолімся аб гэтым, каб тое добрае, святое, што Бог залажыў у часе хросту, яно прыносіла прыгожыя плады. Молімся за святы касцёл, каб праз яго лучнасць з Христом няспынна паглыблялася еднасць паміж усімі яго вернікамі. Цябе просім. Молімся за пастараў касцёла, каб іх служэнне садзейнічала пераадольванню канфліктаў і вяло да сапраўднай еднасці. Цябе просім. Молімся за людзей, якія ў пошуках лепшай будучыні спадзяюцца толькі на сябе, каб здолелі прыняць Хрыста ў сваё сэрца. Цябе просім. Молімся за тых, хто трапіў у канфлікт з законам, каб распазналі і прынялі Божую волю. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб, вызнаючы адну веру і жывучы ва ўзаемнай любові, мы ўтваралі адну аўчарню Хрыста. Цябе просім. Молімся за душы ў чыстцу церпічыя, просячы дар неба для іх, цябе просім. Няхай саступніцтва на свяцейшай Багародзіцы атуляе нашу родную Беларусь ад усялякіх прыродных катаклізмаў, жыццёвых цяжкасцяў, перадусім заразы, мору, голода і вайны. Цябе просім. Божа, выслухай малітвы Твайго касцёла і адары ўсё чалавецтва верай у Тваё абяцанне і надзеі на з мёртвых паўстанне да вечнага жыцця праз Хрыста Пана нашага. Дасть, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Усемогутный. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру, няхай няспыннае дзеянне ласкі адкуплення стане для нас крыніцай вечнай радасці праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. У гору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі,
Асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе гімн хвалы няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з нашым папам Львом, біскупам, нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы саслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмеліваемся казаць: Ойча наш. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыцця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго і будь ласкава згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Цела і крыві Пана наша Езуса Христа, на Божому життя вічне.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленная, покликанная на вечеру Ягону. Молимся. Милосердный Ойче, выслухай наши молитвы, учини, каб удел у таямницы откупления, дапамагаў нам у жыцці часовым и привел нас до радости вечной праз Христа Пана нашага. Зараз адбудзецца выстаўленне на святейшае сакрамента, маёвае набажэнства и таксама набажэнства да святого Юзефа.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа. Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа. Святая Мария, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Мати Христова, Мати Костела, Мати милосердности, Мати ласки Божией, Мати надеи, Мати пречистая, Мати беззаганная, Мати непорушная, Мати невинная, Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, Мати доброй рады, Мати Створителя, Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранешняя, оздоровление хворых, притулок грешных, полегка мигрантов, сутешальница засмученных, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всех святых, королева без греху першородного зачатая, королева у неба взятая, королева ружанца святого, королева семьяв, королева супокою, королева Беларуси, королева всего свету, баранку Божий, який береш на себе грахи свету, баранку Божий, який береш на себе грахи свету, молися за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела,
и прославное заступництво на святейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарыть вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленьем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували ў сабе плён Твоего откупления, які живеш и валадарыш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Памятай, о наичистейший обранник благословленной Девы Марии, мой наймилейший опекуне святы Юзефе, что николи не здаралася, каб той, хто уцякае под Твою опеку и умольно просит Твоей допомоги, не спознаў суцяшэння. Гэтым даверам натхнёным да Цябе прыходжу, не откидай мае молитвы, приемная Ойча Откупителя, але ласкава яе выслухай. Асаблівым чынам давяраем Пану Богу і заступніцтву святога Юзефа, Алену, Аллу, Яўгенія і Яўгенію, выпрашаючы патрэбных ласк на шляху да збаўлення, за айчыну нашу радзіму, просячы Пана Бога благословлення і апекі святога Юзефа, за нашу святыню парафіяльную, наш буцлаўскі касцёл на час адновы рэстаўрацыі тых прац, якія адбываюцца і будуць адбывацца, за тых людзей, хто будзе здзяйсняць гэта, каб ты, святы Юзефе, кіраваў гэтай працай, бо гэта дом твайго сына, гэта дом тваёй абраніцы, якой ты на працягу жыцця апекаваўся і клапаціўся, паклапаціся і з нябёсаў як найпрыгажэй і зараз у гэтым святым месцы, каб яна засталася нашым патомкам, як месца святое, дзе можна заносіць Бога супольна разам, як народ праслаўляць і супольна яднацца. Кірыя Ілейсан, Хрысте, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Троица, Адзіны Божа, Святая Марыя, Святы Юзефе, слаўны патомак Давіда, святло патрыархаў, абраннік Богородицы, парачыстая апекуне Панны, апекуне Сыне Божага, клапатлівая абаронца Христа, галава найсвяцейшай сям'і, Юзефе найсправядлівейшы, Юзефе найчысцейшы, Юзефе наймудрэйшы, Юзефе наймужнейшы, Юзефе найпакорнейшы, Юзефе найвярнейшы, люстра цярплівасці, прыхільнік убоства. Узор працуючых, аздоба сямейнага жыцця, апекуне паннаў, апора сем'яў, суцяшэнне няшчасных, надзея хворых, апекуне паміраючых, пострах злых духаў, апекуне касцёла святога, баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Устанавіў яго панам свайго дома. Молімся, Божа, Ты ў сваім цудоўным проведзе учыніў святога Юзефа абраннікам найсвяцейшай маці Твайго Сына. Дай просім, каб ушаноўваючы яго як нашага апекуна на зямлі, мы годныя былі яго заступніцтва ў небе праз Христа Пана нашага. Святый Юзефе, патроне наш, Святый Юзефе, патроне наш, молися.